Выстава жывапісу служыць дабру прысвечана стагоддзю з дня нараджэння вядомага беларускага мастака, ветэрана Вялікай Айчыннай вайны, сябра Беларускага саюза мастакоў Мікалая Волынца. Все эти образы действительно очень разные, но одухотворенные, личности светящиеся и исполнены очень великолепно, с большим искусством, с большим мастерством. Отец очень был талантливый живописец. У экспазіцыі прадстаўлена больш за 60 жывапісных твораў 1950-1980-х гадоў. Пераважна гэта пейзажы і партрэты. Беларускія краявіды, блакітныя азёры, бязмежныя палі – галоўныя матывы творчасці Мікалая Волынца. Усе пейзажы аўтара напісаны з натуры, а тэхніка буйнога мазка робіць працы жывымі. Працягвае творчасць Мікалая Волынца і яго праўнучка Ліза. Я хочу стать художником, это моя мечта. Я хожу в дворец молодежи на кружок рисования. У меня где-то 11 или 12 работа. Я рисовала отпечаток, я рисовала домик, я рисовала натюрморт. Портрет моей мамы рисовала. Экспазіцыю таксама дапаўняюць відэаматэрыялы, якія дапамагаюць больш глыбока раскрыць не толькі творчасць мастака, але і яго чалавечыя рысы. Всю свою жизнь художник прожил в Ждановичах, где построил свой собственный дом. Он помимо искусства разводил еще сады великолепные. Как художник он очень любил рисовать окружающую природу. Всю свою любовь и радость жизни он дарил именно на свои полотна. Выстава ў мастацкай галерэі Міхаіла Савецкага працягнута і яшчэ здзівіць наведвальнікаў глыбокім каларытам работ і іх шчырасцю.